У эфіры «Аб'ектыў», дзе навіны дня па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Распачынаем з невялікага анонсу галоўных падзей. Ён папрасіўся, і яго адпусцілі. Он был особо такой жестокий. Чаму Лукашенко прыняў адстаўку Шуневіча? Народнага рэпарцёра судзілі. Грыміць гэты завод на всю краіну і ўжо закрываць вочы на гэта проста нельга. Барацьбу за чыстае паветра назвалі хуліганствам. Рома з'ехаў у Вялікую Брытанію. Когда глава государства говорит премьеру «делай, что хочешь», это, наверное, небольшое лукавство. Што ў межах дазволенага можа зрабіць беларускі прэм'ер у Лондоне? Гучная адстаўка. Трэба забяспечыць пераемнасць і дынаміку, хуткасць і эфектыўнасць прыняцця рашэнняў. Гэтак Ігар Шуневіч патлумачыў свой сыход з пасады міністра ўнутраных справаў. Кіраўнік краіны адстаўку прыняў. Чаму Шуневічу давялося вызваліць міністэрскі фатэль і як грамадства ўспрыняло сыход з пасады галоўнага міліцыянта краіны, высвятляў Віталь Бабін. Яшчэ раніцай атрымаў порцыю крытыкі ад кіраўніка краіны за неналежнае рыхтаванне міліцыі да еўрапейскіх гульняў, а ўжо ў дзень падаў Лукашэнку рапарт аб адстаўцы. Рашэнне выверанае, правільнае і своечасовае, адзначыў у размове з журналістамі цяпер ужо былы міністр унутраных справаў Ігар Шуневіч. Шуневіч стаў сімвалам скандалаў, і ён не даваў абсалютна ніякіх пазітыўных момантаў для Александра Лукашэнкі. Ён цягнуў толькі ўніз. І так сітуацыя складана. Рэйтынг Лукашэнка невысокі. І зараз любы скандал, які датычны чыноўніка вышэйшага ўзроўню, гэта б'е аўтаматычна па Александру Лукашэнку. На развітанне Ігар Шуневіч паведаміў, што знайшоў тых, хто перадаваў службовую інфармацыю тэлеграм-каналы і паабяцаў, што іх звольняць. Гэткую заяву зняпраўджвае блогер Нехта, які апошнім часам першы публікуе эксклюзіўную інфармацыю з унутраных зводак міліцыі, ды закрытых ад грамадства крыніцаў. Ён увесь час хлусіў і нават перад самым адходам схлусіў, што крыніцы каналу Нехта высветленыя, таму што ўсе крыніцы, з усімі крыніцамі я знаходжуся ў сталым кантакце, сталая сувязь. Ігар Шуневіч ачоліваў міністэрства ўнутраных справаў цягам 7 гадоў. Ён не цураўся моцных выказванняў пра ЛГБТ-супольнасць, называючы яе прадстаўнікоў дзіравымі. З асаблівым стараннем абараняў ад грамадзянаў скульптуру гарадавога каля будынку МУЗ, з'яўляўся на публіцы ў форме НКВД. Он не шел на какой-то компромисс с гражданским обществом. Понятно, что он служит этой власти, но все равно он должен был находить какой-то островок для общения. То есть и восприятие вот этой всей критики. Наоборот, бы шли больше угроз против журналистов, против правозащитников, против активистов. Апрача пагрозаў, падначаленыя Ігара Шуневіча збівалі падчас вулічных акцыяў людзей сталага веку. Жанчын учынялі аблавы. Як, да прыкладу, на цыганскія раёны ў Магілёве і Гомлі пасля нашумелай смерці інспектара ДАІ Еўгена Патаповіча. І калі дзяржава ад імя кіраўніцы адміністрацыі Лукашэнкі Наталлі Качанавай прасіла прабачэння за гэткі пагром, то міністр спяшацца з прабачэннямі не стаў. Нет ни повода, ни оснований просить извинения у цыганов. А чым яшчэ запомніўся беларусам цяпер ужо былы галоўны міліцыянт краіны? У меня просто о нем сложились впечатления, что это человек, с такими какими-то немножко, что ли, с фашистскими какими-то мыслями. Форма НКВД, вот этими цыганов. И вот это, какой-то у него еще был перл, про дырявых, наверное. Как он относится к меньшинствам, к цыганам, как он относится к молодым ребятам, которых третий там отбывает по народной статье, известно какой, по 328. Это его з'явленне на парадзе ў форме НКУС, што было для мяне вельмі шакуюча, а таксама гэта і ўсе яго фразы накшталт дзіравы. Аднак не прэс-сакратар Лукашэнкі Наталля Эйсмонт, ні былы міністр не бачаць у гучнай адстаўцы нічога незвычайнага. Пасля сыходу з высокай пасады Ігар Шуневіч запэўніў, сядзець склаўшы рукі дакладна не будзе і спадзяецца быць карысным дзяржаве на любой пасадзе. Віталь Бабін, Белсат.
У дзень, калі на поўную магутнасць запрацуе акумулятарны завод каля Берасця, будуць чарговы раз судзіць мясцовага блогера Сергея Пятрухіна, які без страху распавядае грамадскасці пра ўсе змены вакол шкоднай вытворчасці. Сёння суд не агучыў выраку народнаму рэпарцёру, якога вінавацяць у дробным хуліганстве. Пра тое, хто насамрэч хуліганіць у буйных маштабах, распавядзе Юлія Цяльпук. РОВД, ИВС – это его личная территория, это его собственность. У чарговай справе супраць народнага рэпарцёра суд абвесціў перапынак да заўтра. Па-першае, гэта не суд, а расправа. І распачала гэту ініцыятарам выступіла наша міліцыя. Добры вядомы такі Мікалай Георгіевич Самасюк. Завод iPower заўтра запрацуе напоўніцу. Чорны дзень у берасцейцаў, якія амаль 1,5 гады змагаюцца за права на чыстае паветра. Грамадская варта дзяжурыць пад прадпрыемствам ад траўня, фіксуе парушэнні пасля пачатку пусканаладачных работ. Так, ён працуе кожны дзень, ён працуе начамі, ён працуе, бо кругласуткава варта ідзе каля заводу. Актывісты ананімна атрымалі дакладную запіску Александра Гарошкі з аблкамітэту Мінпрыроды. У протоколах под грифом ДПС от 28 травня 2019 году засведчанае перавышэнне нарматываў паводле 5 крыніцаў. Распачаўся збор дакументаў дзеля разліку кампенсацыі стратаў і вядзення адміністратыўнага працэсу. У Мінпрыроды інфармацыю цалкам пацвердзілі, што вітаюць актывісты свінцовай варты. Другую перамогу лічаць заканчэнне нядзельнай акцыі супраць запуску завода. Гарадскія ўлады запрасілі на спатканне. Теперь есть четкий инструментарий посмотреть, получилось ли что-нибудь у этого инвестора. Будет ли завод работать вообще? И если в этой ситуации есть значительные отклонения, как его закрыть? Вот и все. Поэтому здесь... Спасибо. Очень хорошо, что вектор вы обозначили. Теперь главное, чтобы вы его завершили. Паводле навукоўцаў, свінец – цяжкі таксічны метал, здабыванне, вытворчасць і перапрацоўка сыравіны з якога шкодзіць экалогіі і найгорш уплывае на здароўе дзяцей. Апроч першага прызнання дзяржаваю перавышэнняў таксінаў у адкідах з iPower'у, блогер нехта паказаў афіцыйны дакумент пра леташнія перавышэнні і іншымі прадпрыемствамі Берасцейшчыны. Івацевіцкі лясхоз 761 282. Берасцейскія глебы атручаныя свінцом. Найгорш з адкідамі ў Белінвесторгсплав і Брэстаўтадор. iPower можа даліць свінца ў сваім абшары і дадаць узгаданым прадпрыемствам. Менавіта яны маюць забіраць адкіды з новай вытворчасці. Никто не хочет брать на себе отказность за запуск, ставить подпись за запуск. И тому просто яны, на мой погляд, припертые до стены. И мне машу грабіць, яны адмыслова выкинули гэта ў сеціва, каб был розгалас моцны, каб грамадскасць гэта ўсё паўплывала на закрыццё завода. Пасля адмовы жыхарам Берасцейскага раёну ў правядзенні рэферэндуму грамадскасць паказала сваю моц. Цяпер людзі спадзяюцца на абяцаную старшынём гарвыканкаму сустрэчу з кіраўніком вобласці і просяць. Вы обнародуйте результаты, в котором говорится в этом письме. Обнародуйте. Пускай люди знают, какой опасности они подвергаются. У запасе актывісты трымаюць магчымасць скардзіцца ў камітэт па правах чалавека ААН. Юлія Цяльпук, Белсат. Карупцыя ў пахавальным сервісе. Затрымалі Сергея Рудога, намесніка дырэктара ў агульных пытаннях сталічнага спецкамбінату КБА. Пра гэта паведамляе партал Тутбай са спасылкаю на свае крыніцы. Інфармацыю пацвердзілі і ў следчым камітэце. Сергея Рудога затрымалі на мінулым тыдні па падазрэнні ў атрыманні хабару. Паводле следчага камітэту, у лютым чыноўнік атрымаў не менш за $800 за развязанне пытання, што ўваходзіць у ягоную кампетэнцыю. Распачалі крымінальную справу. Рудому пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Прадпрыемства спецкамбінат КБА – дзяржаўная арганізацыя ў сферы пахавальнага сервісу, якая між іншага адказвае за сталічныя могілкі. Кіраўнік ураду Сергей Румас з'ехаў у Лондан. У сталіцы Вялікай Брытаніі прэм'ер будзе весці перамовы з прадстаўнікамі брытанскага ўраду і возьме ўдзел у дні рынку капіталу Беларусі. Пра што мае дамаўляцца прэм'ер-міністр і якія вынікі могуць прынесці перамовы, высвятляў Зміцер Міцкевіч.
Прэм'ер-міністр накіраваўся з працоўным візітам у Вялікую Брытанію. Сергей Румас возьме ўдзел у дні рынкаў капіталу Беларусі, які праходзіць сёння на лондонской фондовой бирже. Могут презентоваться будущие размещения облигаций. Это могут быть и государственные еврооблигации. Возможно, Беларусь попробует презентовать какие-нибудь корпоративные бумаги. Но это могут быть бумаги, выпущенные Госбанком, как недавно привлекал Банк развития. Адначасова праграма візіту Румаса ўключае сустрэчы з кіраўніцтвам Еўрапейскага банку рэканструкцыі і развіцця, Міністэрства замежных справаў і Міністэрства замежнага гандлю Вялікай Брытаніі. Паводле аб'ёму трэцім пасля Расіі і Украіны імпарцёрам беларускіх тавараў. Асноўная пазіцыя – нафта і нафтапрадукты. Праўда, у Брытаніі толькі зарэгістраваныя фірмы-пасярэдніцы. Сам тавар пастаўляецца ў іншыя краіны. У заходніх краінах, у тым ліку і Великобританії, урад не кіруе бізнесам, не кіруе эканомікай. Тым не менш, усё ж ад ураду ў пэўным сэнсе залежыць і тое, якія палітычныя стасункі, то і бізнес глядзіць на гэта. Калі стасункі палітычныя дрэнныя, то бізнес вельмі асцярожна ідзе ў гэтую краіну і наадварот. У траўні Александр Лукашенко падпісаў распараджэнне аб персанальнай адказнасці прэм'ера за эканамічны рост праз павелічэнне вонкавага попыту. Адпаведна, Румас спрабуе скарыстацца ўсімі наяўнымі інструментамі, асабліва ў банкаўскай сферы, кажуць нашыя суразмоўцы. Покупая белорусские облигации в валюте, инвесторы получают порядка 8-9% в валюте. Это очень интересная доходность. Ради такой доходности можно рискнуть. А вот для того, чтобы вкладывать деньги в белорусские акции в ситуации, где в любой момент времени можно оказаться без вложений, без собственности, особо желающих рисковать пока не находится. Прыватызацыя дзяржаўных прадпрыемстваў якраз і ёсць адной з умоваў супрацы з Сусветным валютным фондам. Але ці пойдуць да нас інвестары? Урад у Беларусі тэхнічны. У тым сэнсе, што ўрад не выпрацоўвае эканамічнай палітыкі. Урад працуе ў рамках тых паўнамоцтваў, у рамках той лініі эканамічнай палітыкі, якую выпрацоўвае прэзідэнт Лукашенко. Паводле нашага эксперта, з аднаго боку, Александр Лукашенко патрабуе ад прэм'ера паляпшэння эканамічнай сітуацыі праз рост экспарту. З другога, рычагоў кіравання для дасягнення гэтай мэты у Румаса яўна не стае. Зміцер Міцкевіч, Белсад. Хваляванні трываюць. У цэнтры Алма-Аты, дзе напярэдадні прайшла акцыя пратэсту, застаюцца сотні паліцыянтаў. Сёння там адбыліся чарговыя затрыманні. Але гэта не перашкодзіла новаабранаму прэзідэнту Казахстану прымаць віншаванні. Цэнтральная выбарчая камісія заявіла пра перамогу дзейнага прэзідэнта Казахстану Касым-Жомарта Токаева у датэрміновых выбарах. Токаев Касым-Жомарт Кемелевич 6 миллионов 504 тысячи 54 голоса или 70,76% голосов избирателей. За апозиционера Эмирджана Касанова Центральная выборчая комиссия налічила 16,2%. Астатнія кандидаты набрали по 5 и меньше отсоткаў голосов. Паводле МУС Казахстану ў нядзелю падчас несанкцыянаваных мітынгаў былі затрыманыя каля 500 чалавек. Сярод іх былі і журналісты. Пратэстоўцы сцвярджаюць, што выбары несумленныя і несвабодныя. 30 лет авторитаризма, перераспределения ресурсов от нефти через коррупционные схемы или государственные тендеры, которые также заставляют бизнес быть лояльным политике властей. Эта модель, она тупиковая. И протест, который сегодня пытается оформиться в более понятные требования, вот он об этом. Учорашнія выбары сталіся шостымі ў найноўшай гісторыі краіны і чацвёртымі датэрміновымі. У іх упершыню за 30 гадоў у якасці кандыдата не браў удзелу Нурсултан Назарбаев. Ён зняў з сябе прэзідэнцкія паўнамоцтвы сёлета ў сакавіку.
Особенностью, собственно говоря, казахстанского транзита власти, когда сохраняется у предыдущего президента сохраняется много рычагов и возможностей для того, чтобы проследить, что процесс преемственности будет незыблем. Назіральнікі адзначылі шматлікія парушэнні падчас выбараў. Сёння, назіраючы за хадою выбарчага працэсу, мы можам зрабіць выснову, што адсутнасць павагі да асноўных свабодаў і агульна прынятых нормаў галасавання не пакідае магчымасці для палітычнай рэформы. Новоабраны прэзідэнт Казахстану заявіў, што спакойна ставіцца да ацэнкі выбараў міжнароднымі назіральнікамі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Хаос двоеуладдзя ў Малдове. Прызначаны новы ўрад, пры гэтым стары не збіраецца сыходзіць. Нацыянальная армія не будзе ўмешвацца ў палітычны крызіс у краіне. З такой заявою выступіла Міністэрства абароны. Крызіс у краіне звязаны з няздольнасцю парламенту сфармаваць урад. 8 чэрвеня прарасійская партыя сацыялістаў і праеўрапейскі блок АКУМ падпісалі часовае пагадненне аб супрацы, ды правялі паседжанне, на якім абралі кіраўніцтва парламенту і ўраду. Але Канстытуцыйны суд гэтыя дзеянні прызнаў незаконнымі, бо тэрмін фармавання працоўных органаў парламенту скончыўся 7 чэрвеня. Канстытуцыйны суд краіны часова адхіліў з пасады прэзідэнта Ігора Дадона за невыкананне рашэння аб роспуску парламенту. Абавязкі кіраўніка краіны Канстытуцыйны суд усклаў на дзейнага прэм'ер-міністра Паўла Філіпа, які першым указам распусціў парламент і прызначыў датэрміновыя выбары на 6 верасня. Прыхільнікі апазіцыйнай дэмакратычнай партыі устанавілі намёты ля некаторых міністэрстваў і будынкаў праваахоўных органаў у Кішыневе. Што будзе, калі грамадзяне пастановяць самастойна добра ўпарадкаваць возера і зарыбіць яго? Падзяка? Не. Штраф. Якім коштам абышлося жыхарам Гомля навядзенне парадку ў любімым месцы адпачынку, ведае Ян Вербіцкі. Раньше в этом озере столько тины, столько рязки, столько этого всего дерьма, извините за выражение, не плавало. Бо раней раску і ціну ели рыбы. Цяпер рыбы няма. За яе запуск жыхарам Гомля пагражае штраф. А пачыналася ўсё даволі аптымістычна. З суботніку. После этого субботника у нас люди так воодушевились. Вот эту фотографию этого мусора, сколько вывезли. Там люди, чистота, будем поддерживать, будем наводить порядки. Давайте там продолжим доброе дело, будем дальше на озере наводить порядки. Люди хацелі ўстанавіць на березе столікі і лаўкі. Але ўзнікла пытанне, ці законна гэта? Пастанавілі закупіць малькоў, карасёў і карпаў, ды зарыбіць імі возера, каб яны паелі раску и тину. Мне понравилось, когда мы предупредили всех, что будем рыбку запускать, там еще по району ходили, людей об этом говорили. Здесь собралась огромная толпа, наверное, человек 100 было. И потом, когда выпустили дрон, человек пришел даже с дроном, фотографировали. Это реально был какой-то праздник для нашего района. Люди воодушевили, все хорошо, рыбка плыви, рыбка живи. Але хутка малькоў пачалі цягаць сеткамі рыбакі. Жыхары звярнуліся ў адміністрацыю Новобелецкага району, каб на березе установили шильды, якія б часова забараняли ловить рыбу. Я, конечно, рыбак и понимаю, что рыба в озере есть. Но я готов был бы хоть 2 года подождать, чтобы рыба подросла, чтобы она съела всю эту рязку. Карась и карп, я считаю, что это не опасная рыба, не хищная, никакого вреда и ущерба по экологии природы не должны принести. Адказ, які прыйшоў з адміністрацыі, напалохаў людзей. Замест усталявання шыльдаў пачалі правяраць законнасць запуску малькоў в озера. А гэта пагроза адміністратыўнай адказнасці і магчымасць штрафу. Ага, вы сделали доброе дело, нате-ка вам за это, потому что у нас инициатива в нашей стране наказуема. Вы ничего вообще не должны делать, вы должны делать то, что вам скажет там дядя-чиновник. Адно што, гэтае правіла датычыцца і чыноўнікаў. У дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету Гомельскай вобласці нам адмовілі ў каментары. Маўляў, пакуль не дазволіць начальства. Калі правяранне пацвердзіць факт самастойнага зарыблення, то гомельцы будуць вымушаны заплаціць штраф да 510 рублёў. Ян Вербіцкі, Белсат. Вінавацяць у збыце наркотыкаў, але слядоў наркатычных рэчываў ні ў аналізах, ні на змывах з рук не выявілі. Гэткі вынік экспертызы МУС Расіі. Расійскія журналісты перакананы, што пераслед іхнага калегі Івана Галунова незаконны. Незалежныя медыі, у тым ліку наш тэлеканал, выказваюць салідарнасць з арыштаваным журналістам. Пра акцыю каля помніку Пушкіну менскай рэдакцыі Белсату сюжэт без каментара.
Ажно 20 градусаў розніцы можа быць заўтра паміж тэмпературнымі паказнікамі ўначы і ўдзень. Прагноз надвор'я ўжо цяпер вашай увазе. У мяне ж на сёння ўсё. Прыемнага вам вечара ў кампаніі з Белсатам. Беражыце сябе.